Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну а таксама тое, што адбываецца ў небе над намі і пад зямлёй. Таму што у нас у эфіры па аўторках раз на 2 тыдні вы ўжо павінны былі звыкнуцца з гэтай шчаслівай такой вось магчымасцю слухаць і далучацца да нашай размовы з тэалагіняй, эксперткай у галіне рэлігіі, палітыкі і абароны правоў Натальей Василевич. Добрый день, Наталья. Вітаю, Зміцер, вітаю усіх. Наталья, ну давай пачнем, відаць, адразу сходу, не размазваючы гэта ўсё на доўгі час, з такой самай надзённай тэмы. Ну зараз жа ж па ўсёй Европе, а можа не толькі па ўсёй Европе, адбываюцца так званыя Christmas market. Ну такія вось кірмашы святочныя ў выходныя дні на цэнтральных плошчах гарадоў, дзе людзі выстаўляюць свае там нейкія намёты, прадаюць тавары як хайдмен, там зробленыя ўласнымі рукамі, так і ну і можа быць нейкія вытворцы, ну карацей кажучы, ўсё такое святочнае, набліжаючае нас да святаў. І вось ужо шмат адкуль прыходзіць інфармацыя, што ідуць шэрагі такія вось з такім нейкімі такімі таварамі прыемныя, і тут раз свята Елісаветинскі манастыр со сваімі таварамі та самае і са ўсім гэтым астатнім. Гэта как бы ну вот што гэта адбываецца? Такое адчуванне, што яны нейкія паўсюдныя, куды не паглядзіш, паўсюль нейкія вот гэтыя монахіні Свята-Елісаветинскага манастыра. Іх што, нейкія легіёны, як у той было сказано ў Бібліі? Ну, монахиню в Свято-Елизаветскім манастыры каля 120 чалавек, але часцей за ўсё ездзяць не монахиня, ездзяць спецыяльныя супрацоўніцы вот аддзела знешніх царкоўных сувязяў манастыра, якія там працуюць. Гэта часцей просто жанчыны і маладога веку, і сталага веку. Маладога веку доўга не затрымліваюцца, яны хутка сабе там на гэтых кірмашах знаходзяць мужоў, знаёмяцца і працягваюць жыць у заходняй Еўропе. А часта гэтыя людзі нават ніяк не раздзяляюць ідэалогію Свята-Елізаветинскага манастыра, это просто такая праца. Прыехаць, прадаць тавар, расказаць пра манастыр, магчыма, і на гэтым усё. І вот калі я гляжу на дзейнасць Свята-Елізаветинскага манастыра, разглядаю тавары вот на гэтых фотаздымках з розных кірмашоў, я просто не разумею, ну как бы з эканамічнага пункту гледжання гэта невыгаднае абсалютна мерапрыемства, таму што вось той тавар, які можна прадаць, так каб гэтыя жанчыны жылі у гэтай заходняй Еўропе, это ж трэба і дарога, і візы, і начоўкі, і паесці ім нешта трэба. І вось яшчэ зарплату атрымаць. Гэта невыгадна з эканамічнага пункту гледжання гэтыя праводзіць удзел у гэтых кірмашах. Але тым не менш актыўна манастыр стараецца ўсюды праводзіць. Вось як недавно мы пісалі, нават знайшлі раскольнікаў нейкіх праваслаўных, якіх ніхто з праваслаўных не прызнае, з католікаў не прызнае, якія ўвогуле па-за сістэмай вось гэтага знаёмага нам хрысціянства знаходзяцца. Такія, ну, маргінальныя, ну, яны можа і сімпатычныя людзі, да? Ну, все роўна яны як бы па мерках самога Свята-Елізаветинскага манастыра это нейкія дзіўныя людзі, якія займаюцца нейкімі дзіўнымі рэчамі. Вось тым не менш і там у Бельгіі, у Брюсселі яны знайшлі сабе вось такую такую базу, дзе яны прадаюць, і людзей там мала, людзей там шмат не прыходзіць, гэта ўвогуле наводшыбе дзесьці знаходзіцца. Там многа зарабіць не атрымаецца вось такім чынам продажам. Таму тут, відаць, нейкія іншыя мэты перад імі стаяць. Магчыма, проста на будучыню трымаць гэтыя месцы, магчыма, просто ну, такую прысутнасць сваю пазначаць у заходняй Еўропе. Наталья, выбачай, я просто буду перабіваць, каб па ходу удакладняць, каб не згубіць думку. Вот глядзі, вы сказали про тое, што каб ну трымаць за сабой гэтае месца. Але наколькі я разумею, гэтыя вот кірмашы, ну яны такія, ну хоць яны как бы кожны год адбываюцца, але кожны год там трэба сабе ну арендаваць гандлёвае месца. То есть, ну як ты будешь за сабой трымаць? Прыйшоў, ёсць тебе грошы арендаваць месца, арендуй сабе і ўсё.
Так, ну ты можаш там знайсці знаёмых, дамовіцца, што цябе будуць пускаць пераначаваць, нейкі прыход, наладзіць сувязі. Ну, як я казала, знайсці сабе там будучага мужа. Это вельмі распаўсюджаная стратэгія. Хаця цяпер я вось па фотаздымках паглядзела, там маладых жанчын ужо мала ездзіць, але раней, дарэчы, я хочу сказаць, што гэта была такая стратэгія. Манастыр прасіў, каб ім размеркавалі выпускніц педагагічных спецыяльнасцяў, лінгвістычнага універсітэта альбо беларускага педагагічнага універсітэта з веданнем замежных моваў. Такім чынам, ведаеце, педагагічных вось гэтых выпускнікоў, выпускніц іх часта размяркоўваюць некуды ў вёску, кудысьці далёка, можа зусім не з таго рэгіёна, адкуль яны паходзяць. Гэта вельмі цяжкая змена лада жыцця, і многія проста для того, каб вось гэтыя 2 гады размеркавання адпрацаваць, яны пагаджаліся на тое, каб працаваць у манастыры, ездзіць вось у гэтыя паездкі, прадаваць гэтыя тавары. Многія нават не хрышчаныя былі. Вот я сустракала такіх сясцёр, які, здаецца, у гэтых белых хустачках з крыжыкам, як бы нават некаторыя думаюць, што яны монахіні, а яны там сімвал веры не могуць прачытаць, таму што яны гэтага не вывучалі, яны просто там працуюць. Яны нанятыя супрацоўніцы з веданнем замежных моваў, яны знаходзяцца ва ўразлівай сітуацыі, таму што за размеркаванне, куды ж ты падзенешся, ты ўжо пагаджаешся хаця б, а так і за мяжу можна выехаць, і Еўропу паглядзець, і нейкія грошы зарабіць. І мужа знайсці. І мужа знайсці, да. А слухай, а вот у такіх выпадках, калі паездзіла ты, знайшла мужа, там пазнаёмілася, ажанілася, 2 гады яшчэ размеркаванне не адпрацавала, ты ўжо з'ехала ў якую-нибудь, я не знаю, Польшу як мінімум, і што табе гэта размеркаванне? Так, але я просто кажу про тое, што это не абавязкова людзі, які там падтрымліваюць палітыку манастыра. Многія людзі просто яны воляй лёсу аказваюцца вось у якасці супрацоўнікаў. І, дарэчы, у мяне асабіста суседзяў, аднакласнікаў, людзей, з якімі в універсітэце аднагрупнікаў вучылася, там нейкіх сваякоў, нехта пастаянна дзесьці там нейкім чынам то там працаваў, то сям працаваў, то на такой працы з манастыром, то на гэтакай працы з манастром. Абсалютна людзі з царквой ніяк не звязаныя, але вот вельмі часта ім прапаноўвалі нейкія, відаць, добрыя умовы працы, людзі пагаджаліся, нейкі час там праводзілі, але потым у мяне, напрыклад, са знаёмых нікога не засталося, хто б працягваў працаваць у манастыры, але прайшлі праз манастыр, дзесяткі. Мы так привыкли думать, что там бедные гэтыя монахи, асабліва ў сучасным свеце, калі там асаблівай цікавасці вялізнай уже там да рэлігіі нема, людзі не ходзяць там, асабліва не ахвяруюць. Людзі там монахи, святары, яны не тое, што нішчыброды, умоўна кажучы, але асабліва не шыкуюць. А калі паглядзець, паслухаць, дык там нейкая корпорацыя, там яны нейкія, то есть атрымліваецца там не бедствуюць. Не, яны у іх сапраўды збудавалі вялікую імперыю, бізнес-імперыю, такую, якой вельмі шмат ёсць розных вытворчасцяў, больш за 20 рознага кшталту майстэрняў, што яны там толькі не вырабляюць, і адзенне шылі, і вось гарбаты, фітапрадукты рабілі, розныя там зборы там і гэтак далей. То бок мёдам гандлявалі, кераміка, прилады для ритуальнай розныя там помнікі, агароджы на могілкі. Вось, не кажучы ўжо пра іканапіс, мазаіку, або пашыў царкоўнага адзення. Вельмі шырокі спектр. Вытворчасць прадуктаў харчавання у іх жа ёсць рознага кшталту. Калбасы яны там нейкія рабілі. То бок гэта реально вельмі вялікі такі вытворчы цехі, там просто там па маіх нейкіх падліках, што мне там каля 1000 супрацоўнікаў, плюс-мінус, але маштабы, каб уяўляць, можна прыкладна сабе ўявіць, што гэта такая аграменная, не кажучы вже про 120 монахінь, не кажучы пра будаўніцтва, якія там ідуць пастаянна, не кажучы пра тое, што там працуюць вось гэтыя ўсе насельнікі падвор'я мужчынскага і жаночага. То бок гэта некалькі
больш за 1000, я нават скажу, супрацоўнікаў. Вось усім же ім трэба і зарплату, і нейкіх утрымліваць трэба, і гэтак далей. То бок, канешне, гэта вялікая імперыя, якая расширяецца, якая будуе новыя цэнтры, новыя цэхі, новыя адміністратыўныя для сябе будынкі. Вось гэты цэнтр Каўчэг, які пабудаваны быў нядаўна, зямлю скупае вакол вось гэтай цна, навінкі вось у гэтым рэгіёне. Там вельмі шмат зямлі належыць манастыру. То бок усе грошы ўкладаюцца вось у это пратэстанцкая этика і дух капіталізма, як бы сказалі, так? Вось не ведаю, як наконт там пратэстанцкай этыкі, але дух капіталізма прысутнічае і квітнее. Ну да, асабліва я так разумею, ну што яны вельмі добра умеюць карыстацца людзьмі, каб яны працавалі там за копейкі, умоўна кажучы, там вернікі, там ці проста якія-нибудь нягеглыя, якім вот трэба недзе жыць, трэба недзе прытуліцца. Ну дык вот ідзі працуй, вот мы табе тут крышу над галавой дадзім. Там, канешне, ёсць і тых, хто вельмі добра зарабляе, таму што ёсць вось гэтыя унікальныя спецыялісты, якія вырабляюць, напрыклад, мазаіку. Гэта вельмі дарагі прадукт, і для гэтага любы чалавек не пойдзе і не стане мазаіку рабіць, таму што для гэтага трэба вельмі шмат вучыцца, патрэбны талент, патрэбна вельмі шмат працаваць. Вось, і такія, канешне, людзі, якія умеюць нешта такое унікальнае рабіць, альбо фільмы здымаюць, альбо не ведаю, унікальныя спецыялісты, іх трымаюць, ім плацяць грошы, каб яны нікуды там да канкурэнтаў не сышлі, каб яны былі задаволеныя сваім становішчам і заплюшчвалі, магчыма, вочы на тое, што творыцца ў іншых частках манастыра. Але так, сапраўды, вось людзі, якія працуюць на сельскай гаспадарцы, на падвор'і, гэта часцей за ўсё людзі, якія знаходзяцца ва ўразлівай жыццёвай сітуацыі, якія вызваліліся з турмы, напрыклад. Іх ніхто не хоча. Такіх работнікаў не вельмі любяць браць на працу нашы працадаўцы. Гэта людзі з рознымі залежнасцямі, алкагольнай, наркатычнай залежнасцю, якія таксама там жывуць, асабліва это карыстаецца попытам у халодны час году, калі людзям патрэбны дах над галавой, так? Яны ж там жывуць, яны працуюць на сельскай гаспадарцы, там на жывёлагадоўлі. Вось, некаторыя там, хто у больш такім стане адэкватным, скажем так, знаходзяцца, яны могуць працаваць у нейкіх майстэрнях, нечым там дапамагаць. І такіх людзей вельмі шмат, і з аднаго боку гэта магло б быць вельмі класным сацыяльным праектам, таму што для адаптацыі там людзей, якія выходзяць вось з тых жа турмаў, так, гэта трэба людзям вельмі шмат адаптавацца для того, каб пачаць новае жыццё ў грамадстве, каб мець працу, каб мець прафесію, але часцей гэта скончваецца просто тым, што людзі там нейкі час там перабываюць, потым зноў трапляюць, потым зноў пачынаюць ужываць там наркотыкі, алкаголь. Все ж таки для того, каб працаваць з такім кантынгентам людзей, вельмі патрэбныя добрыя сацыяльныя супрацоўнікі, якія умеюць працаваць менавіта з такімі людзьмі. Не просто, што яны бедныя, давайте яны там адпрацуюць, мы іх пакормім там на кухні якім-небудзь супам, так? Але для того, каб чалавек сапраўды не просто перабыў там некалькі гадоў свайго жыцця, каб ён пачынаў новае жыццё, каб ён мог знайсці новую працу, зрабіць нейкую адукацыю, каб ён рухаўся наперад. Вось, і гэта вельмі адказная і цяжкая сацыяльная праца, і людзі вучацца гэтым в універсітэтах, так? Гэта, добрага сэрца, нават калі ёсць добрае сэрца, недастаткова для того, каб зразумець, як працуюць залежнасці, як зразумець, як працуе гвалт у сям'і, напрыклад, да? Вось гэты ўсе такія з'явы у нашым жыцці, яны патрабуюць ад чалавека не толькі добрага сэрца, але і добрых мазгоў, і добрых матэрыялаў, умення таго, як бы зрабіць гэты праект працуючым, каб жыццё людзей сапраўды змянялася, і яны сапраўды станавіліся новымі людзьмі, не просто вось такімі заставаліся беднымі, несчастнымі, нікому не патрэбнымі. Наталья, давайте вернемся да вось гэтых шапікаў ці намёцікаў на крысмас-маркетах ад таго ж самага Свята-Елісаветинскага манастыра. Калі мы казалі, што вот глядзіце, яны там зарабляюць
збіраюць грошы, а яны ж вось падтрымліваюць рускіх акупантаў, яны потым гэтыя грошы аддаюць там на нейкую там падтрымку там альбо там расійскіх салдат, альбо там ну вот на нейкія такія з патрэбы, як кажуць. Калі вы кажаце, что там такі тавар, што яны там нічога не зарабляюць, а з улікам таго, што там трэба і жыць, і арендаваць месца і харчавацца, то можа быць яшчэ і ў мінус сыходзяць, то можа нічога такога і страшнага з таго, што там на гэтых крысмасах ёсць на маркетах гэтыя шапікі, то і нема. Ну, з аднаго боку можна і так паразважаць, з іншага боку, ну, манастыр ад гэтага ж все роўна застаецца месцам, якое падтрымлівае агрэсію. І калі б людзі ведалі гэта, многія людзі, яны б ніколі ў жыцці не сталі б набываць у тавар у такім манастыры для того, каб ніякім чынам не падтрымліваць увогуле жыццядзейнасць гэтага манастыра, не кажучы ўжо пра агрэсію. Гэта ж не тое, што нейкія ёсць там мэтанакіраваныя бюджэтныя сродкі, вось тут столькі выдаткоўваецца на гэта, столькі на гэта, гэта як бы агульны бюджэт, гэта агульная сістэма, яна падтрымлівае сама сябе, яна развівае сама сябе, яна падтрымлівае дзейнасць гэтых майстэрняў. Ну таксама можна сказаць, ну так у чым праблема? Людзі там працаўладкаваны, як бы людзі могуць атрымліваць зарплату. Так давайте мы не будзем змагацца з гэтым манастыром, а то тады, калі манастыра не будзе, многім придется быць звольненымі, і яны іншую працу сабе не знойдуць, і іх сітуацыя пагоршыцца. Але мы павінны разумець, што тут не бывае, што галава асобна, вушы асобна, ногі асобна. Гэта ўсё адна сістэма, якая ідэалагічныя наратывы ў манастыра адпаведныя. Яны сапраўды падтрымліваюць расійскую агрэсію, яны у Беларусі, у Расіі, яны гэтага не хаваюць, яны гэтым ганарацца, яны гэта выстаўляюць на паказ, яны публікуюць гэта ў сваіх каналах, чатах, відэо на сайце. Вот. Але яны гэта хаваюць ад заходняй публікі для того, каб не страціць падтрымку. Гэта адна частка. Другая частка, ўсё ж такі прысутнасць просто ў заходняй Еўропе, ты сустракаешся з людзьмі, ты размаўляеш з людзьмі. Хтосьці можа з табой пачаць размаўляць, зацікавіцца дзейнасцю манастыра, паслухаць, і у кагосьці можа быць шмат грошай. То есть на гэтай каляднай кірмашы ходзяць не толькі такія ж бедныя людзі, як мы, так, для того, каб папіць сабе глінтвейна. Там ходзяць і людзі даволі з вялікімі фінансамі, альбо магчымасцю гэтыя фінансы працягнуць, і тады яны могуць ужо заданаціць у гэты манастыр. Альбо нейкім чынам адбываецца ж таксама рэкрутацыя людзей, таму што вельмі шмат манахінь у манастыры, яны маюць замежнае грамадзянства. А гэта значыць, яны могуць адкрываць рахункі там у Бельгіі, не ведаю, у Германіі на сваё імя, яны могуць рэгістраваць арганізацыі таксама на сваё імя як грамадзяне гэтай краіны і гэтак далей. То бок гэта ж это ўсё не лінейна, не тое, што там купі-прадай, грошы прывёз, і все, гэтыя грошы пусціў на падтрымку расійскай арміі. Это больш такое public relations, да, трэба з гэтымі пагаварыць, з гэтымі пагаварыць. Гэты можа там якіх там 200 еўра кінуць. Гэты самі манахі не расказваюць, што у іх быў вось выпадак, яны па Бельгіі ехалі некуды, і у іх была машына, там перавага была, а аўтаматычна на дарозе вагі стаяць, якія узважылі, і все, ім выпісалі штраф. І ім просто сям'я, у якой хворы дзіцёнак, якія самі там ледзь выжываюць, таму што дзіцёнак інвалід, патрэбна вельмі шмат грошай на рэабілітацыю і гэтак далей. Но яны так пранікліся вось гэтай сітуацыі гэтых сясцёр, манахінь, там у тым выпадку гэта былі манахіні, яны просто адарвалі там, я не памятаю, колькі там было, 1000 еўра или штосьці ў гэтых памерах, просто ім аддалі гэтыя грошы, каб кампенсаваць штраф. Вот. І заўсёды такіх людзей з грашыма, а мы нават ведаем, што розныя цяпер махляры, яны з кім працуюць? З пенсіянерамі, з жанчынамі ў дэкрэтным адпачынку. Так здавалася б, адкуль у гэтых людзей грошы? Ну, у них дзесьці на чорны дзень ляжаць нейкія грошы, і вот яны, трапляючы пад уплыў і сімпатыю, і просто хочуць гэтыя грошы аддаць, таму што вераць, што іх грошы пойдуць там на нешта добрае, кагосьці выратуюць. Вось. І таму гэта данаты, я думаю, што данаты, якія
якія атрымліваюць, і гэты данаты яны могуць быць і десятак тысяч еўра аднаразовыя, там або сотні нават тысяч еўра. Ну і бываюць такія людзі, у якіх ёсць такія грошы, і яны хацелі б дапамагчы камусьці вось у Беларусі, тым больш што разумеюць, што ў Беларусі сітуацыя складаная. Вось, і я думаю, што гэта ўсё адбываецца ў такім агульным працэсе. І апошняе, гэта, як самі манахіні кажуць, і Белсат вот званіў манахіні Александры Ляхавай, нібыта жадаючы, такі замежны грамадзянін, які хацеў бы дапамагчы расійскай арміі. Высветлілася, што з Германіі яны возяць медыцынскія сродкі, якіх немагчыма купіць у Расіі. Там жгуты, розныя супрацьапёкавыя сродкі для таго, каб расійскай арміі гэтыя рэчы пастаўляць. І гэта ж хтосьці павінен прывезці, хтосьці павінен набыць. Так? Гэта павінна неяк вот камусьці заданні надаваць. І вот людзі з'ядноўваюцца ў такі там нейкі агульную сетку, і вот ўжо ведаюць яны, што трэба абзваніць тых, напісаць гэтым, папрасіць у тых. І, напрыклад, у час ковіда ніхто ж не ездзіў, асабліва ніякіх кірмашоў не было, але па ўсіх вот у іх жа ёсць там гэтыя кніжкі з нумарамі тэлефонаў, імейл-адрасы, яны пачынаюць такую верную рассылку, яны звоняць і кажуць, нам так цяжка, прышліце там хоць 200 евро і гэтак далей. І, ну, здаецца, ну, што там 200 евро? Ну, адзін 200 паслаў, другі 200, яшчэ хтосьці там десятак тысяч. І ўсё, і ты ўжо як бы зарабіў грошы просто вот на такіх тэлефанаваннях па сваіх кантактах. Некая корпорацыя махляроў ад асвяшчоных. Але ну, калі вот все ж таки ёсць у іх такі бэкграунд, што яны канкрэтна і прычым хваляцца гэтым, ну хай не на захадзе, а вот как бы нас у сябе там на сайце супрацай і дапамогай расійскім акупантам. Няўжо эту інфармацыю как бы немагчыма распаўсюдзіць па заходніх арганізатарах? Яны ж таксама, відаць, у нейкую вот арганізатары гэтых крысмас-маркетаў, у нейкую сетку, можа быць, сабраныя, не сабраныя. Ну ці прынамсі, як працуе, таму што мяне вельмі здзівіла сітуацыя, калі, скажем, вот нам стала вядома інфармацыя пра такі прысутнасць на кірмашы у італьянскай Вероне, і пайшла прадстаўніца вот беларускай народнай амбасады Юлія Юхно да арганізатара гэтага кірмаша расказаць, што вот паглядзіце, хто тут у вас, гэта зэтнікі гэтыя, на што сказалі, а мы па-за палітыкай. Это вот нейкі такі вот, я не ведаю, як это сказаць, такое стаўленне, вот яно распаўсюджанае. Як вы в этой ситуации неяк даводзіць інфармацыю, супрацьстаяць этому? Ну, сетак кірмашоў няма, часцей за ўсё гэта такія мясцовыя ініцыятывы, і ну, вельмі цяжка пісаць ва ўсе гэтыя ініцыятывы і нейкім чынам уплываць, ну, десяткі тысяч, напэўна, гэтых кірмашоў праходзяць па ўсёй Еўропе. Вось, але, ну, як бы, напрыклад, хрысціянская візія, мы стараемся працаваць з хрысціянскімі супольнасцямі, таму што, ну, хрысціянскія супольнасці у іх больш, скажем, такая низкая толерантнасць да падтрымкі расійскай агрэсіі. Яны больш ставяць пытанне пра маральнасць нейкіх учынкаў, нейкіх дзеянняў, чым, напрыклад, просто камерцыйная арганізацыя кірмаша, які лічаць, што раз нам заплацілі за месца, то хай гандлююць там чым заўгодна, асабліва калі яны не паказваюць і там Z-сімволіку самі не прадаюць на гэтых кірмашах. І толькі калі ўжо хтосьці пачынае выходзіць на нейкія пікеты альбо пісаць лісты незадаволеныя, і выгады становіцца ўсё менш, а рызыкаў і праблемаў ўсё больш, тады і кірмашы гэтыя адмаўляюцца. Так? Вось. І мы стараемся, канешне, працаваць з хрысціянскімі супольнасцямі Еўропы і з Францыі, Бельгіі, Германіі, Італіі таксама, для того, каб хаця б у царкоўных супольнасцях іх менш прымалі. Але я павінна сказаць, што ёсць розныя царкоўныя супольнасці, ёсць такія пацыфісцкія царкоўныя супольнасці, якія лічаць, што трэба з усімі сябраваць, нікога не трэба адкідаць,
воевать, расіяне таксама малайцы, нам патрэбны мір в Украіне, а не працяг вайны, і ўсё гэта вось гэтыя наратывы яны ёсць. Ну таксама трэба адзначыць, што вельмі часта яны хаваюцца, яны калі б мы ведалі загадзя, калі б у нас быў спіс месцаў, куды яны паедуць, мы б, канешне, неяк адрэагавалі па-іншаму, альбо беларускія актывісты адрэагавалі па-іншаму, можна было б туды напісаць загадзя. Але вельмі часта не знойдзеш гэтай інфармацыі, а гэта бываюць маленькія гарады, да? Там не абавязкова мы нават і даведаемся, што там штосьці адбывалася на нейкім кірмашы. Таму зараз яны стараюцца не афішаваць, куды яны едуць, менавіта для таго, каб нельга было папярэдзіць іх гэты ўдзел. Вось. А да таго ж трэба сказаць, што іх ёсць, яны адмаўляюць вельмі часта кажуць, што гэта паклёп, што там Наталья Василевич, вот мяне абвінавачваюць асабіста, што я придумала пра іх паклёпы, на ўсю Еўропу разнесла, дзескаць, яны падтрымліваюць расійскую армію, а яны белыя пухнатыя, ніякую армію не падтрымліваюць, они только з дзецьмі маленькімі займаюцца, з пацыентамі псіханеўралагічных інтэрнатаў і гэтак далей. І як можна пра іх было такое падумаць і прыдумаць, што нібыта яны яшчэ нейкую там агрэсію падтрымліваюць. Ну вы паглядзіце на в нашы вочы сясцёр міласэрнасці, на нашы усмешкі, ну якая, дзе мы, а дзе агрэсія. Вот. То есть яны мімікруюць вот пад гэтыя дыскурсы такія і стараюцца адпрэчваць нейкі свой удзел у падтрымцы расійскай агрэсіі, расійскай акупацыі і увогуле Z-ідэалогіі. Ну але увогуле, як бы вот вы параілі, што рабіць у гэтай сітуацыі і каму рабіць? Ну вот умоўна кажучы, іду я по стару мясту ў Варшаве і бачу на нейкім вось такім рыначку прадстаўнікоў вось гэтага манастыра. Што мне рабіць? Можна напісаць у народныя амбасады той краіны, дзе гэта ўсё адбываецца. Ну вот мы з вами напісалі Юлія Юхно у Італію. Яна пайшла і нічога. Да, ну, Італія, адпаведна, мы з Юліяй Юхно знаходзімся ў кантакце, так, гэта жанчына, беларуска актывістка, якая вельмі шмат чаго можа ў Італіі дабіцца, яна ўмее з італьянцамі працаваць, яна не адпускае іх, яна будзе хадзіць да той пары, пакуль нічога не зменіць. Вельмі актыўная прадстаўніца народных амбасадаў, вось, але ёсць і іншыя людзі, ну, мы звязваліся, я просто не хочу зараз расказваць, да якога ўзроўню мы дайшлі. Мы дайшлі да вельмі высокага ўзроўню, у тым ліку мы працуем з украінцамі, вось, і у Італіі спрабуем выкарыстаць, ну, вельмі такія істотныя, не проста актывісты прыйшлі, а людзі, якія маюць прадстаўнічыя функцыі, у тым ліку для Украіны, якія заклапочаны удзелам Свято-Елізаветинскага манастыра ў такіх мерапрыемствах, якія рэагуюць, якія падключаюцца. Я скажу так, што нам атрымалася падключаць і украінскіх праваслаўных, і украінскіх грэка-каталікоў, і украінскіх каталікоў, і дыпламатычныя службы Украіны для таго, каб папярэдзіць вось тое, што адбываецца. Таму што яны заўсёды вельмі зацікаўленыя у дзейнасці манастыра, скажем так, яны ім самім непрыемна тое, што гэта адбываецца. Столькі украінскіх уцекачоў у Еўропе, канешне, яны многія купляюць гэтыя тавары, не ведаючы, што гэты манастыр падтрымлівае тых, хто разбурыў вось гэтыя ўсе дамы ў Марыуполі, да, які бамбіў Украіну і працягвае гэта рабіць, магчыма, з-за каго загінулі сваякі гэтых людзей. І каляднае свята ператвараецца сапраўды ў нейкае нешта такое страшнае. Ведаеце, так ёсць заўсёды у калядных гісторыях ёсць нехто, хто скраў раство, там, ці Новы год, Грінч, там, ці там, не ведаю, нейкія там зладзеі, якія там сонца праглынулі, да, там гадзіннік, штосьці зрабілі з гадзіннікам, што Новы год ці там раство не могуць надысці. І вот у нейкім сэнсе для украінцаў у Еўропе Свято-Елізаветинскі манастыр это ёсць вось такая пажырацель раства.
Ну вот я, дарэчы, звярну увагу наших слухачоў і гледачоў на телеграм-каналы, дзе вось можна усе такія навіны звязаныя у тым, ну найперш безумоўна вось таким с царкоўным жыццём і жыццём вернікаў прачытаць. Гэта хрысціянская візія не вайне і Наталья з двумя Л, это персональны телеграм-канал вось Натальи Василевич. Калі ласка, подписывайтесь, заходзьце, будете ведаць всю апошнюю информацию. Ну и безумоўно подписывайтесь на YouTube канал Еврорадио, каб не пропустить наши сустрэчы и размовы с Натальей раз на 2 тыдні по аўторках. Таму ставьте свои подабайки, натискайте на звоночек, ну и расширывайте, калі для вас гэта бяспечна. Дык вось у телеграм-канале «Христианская визия не войне» рассказывается про гісторыю, якая здарылася на кірмашы у Шчэціне і была вот наўпрост звязаная таксама вось гэтым намёцікам гандлёвым Свято-Елизаветинскага манастыра. Мясцовыя беларускія актывісты заўважылі яго, уже ведаюць, ну я не ведаю, там дзякуючы нашим праграмам, дзякуючы таму, што ўвогуле как бы сочаць за інфармацыяй пра дзейнасць гэтага манастыра, яны там правялі пікет каля яго. Гэты пікет заўважылі мясцовыя польскія журналісты, польскія СМІ, і вось шчэцінскі партал Шчэцінер звязаўся з прадстаўніком гэта кірмаша, арганізатара кірмаша, давялі інфармацыю і тыя скасавалі дамову з манашкамі Свято-Елисаветинскага манастыра і спынілі далейшы продаж прадукцыі. Гэта вось да таго, што рабіць. Вот як я пытаўся ў Наталі, што рабіць у такіх сітуацыях. Можна безумоўна там некуды напісаць, там сказаць, вот перадаць эту справу, каб нехта нешта зрабіў, а можна самім, вось як гэтыя актывісты, стаць пікетам і прыцягнуць увагу да гэтай сітуацыі. Ведаеш, Наталья, мне ў гэтай сітуацыі вот просто ну то, что не здзіўляе, а вот, ну я не ведаю, неяк выбівае з каляіны вось гэты цынізм гэтых людзей, як просто звычайных гандлярак нанятых, так і монахінь, так і самого манастыра, якія едуць у Еўропу, продаюць там, і там найчасцей ўсё ж таки, асабліва калі мы кажам там про Польшу, вот дзесьці вот у гэтых найчасцей купляюць тавары те ж самыя украінцы, праваслаўныя украінцы, якіх вельмі шмат тут с аднаго боку, то есть яны тыя, хто падтрымлівае расійскіх акупантаў, спакойна бачыць, што это украінцы, прадаюць ім, выцягваюць з іх грошы, плюс гэта заходнія, у заходнікаў тыя ж самыя грошы вот как бы бяруць, каб перадаць гэтыя грошы ці тавары, там нешта там неабходныя акупантам, якія пагражаюць той же самой Еўропе, які гаворыць, што мы воюем з гэтым захадам калектыўным. То есть вот цынізм вот этот вот, это что, это нормально? Это по-хрысціянскі? Ну, гэта ведаеце, я не ведаю, ну, мне вельмі цяжка ацаніць гэта цынізм ці просто перакручаная цалкам свядомасць, у якой просто памяняліся месцамі добро і зло, памянялася месцамі ўсё, то як бы людзі можа і не могуць разумець, што адбываецца, таму што ім-то здаецца, што гэта апошні бастыён хрысціянскіх каштоўнасцяў, што калі там можа Еўропа прыйдзе ў Беларусь, Беларусю Еўропу там ці штосьці такое адбудзецца, то ўсё як бы будзе канец свету, будзе апакаліпсіс, і таму адзіны спосаб захаваць, і той, што святар Андрэй Лемешонак пастаянна прапаведуе пра тое, што які жах Еўропа загнівае, і там просто творыцца нешта неведама што. І вось мы апошнюю, яны ж не здарма свой цэнтр назвалі каўчег, да, як Ноеў каўчег, што здаецца ўся Еўропа, увесь свет залівае гэтай вадой, і толькі ты, якія знаходзяцца ў гэтым каўчэгу, яны збавяцца і будуць жыць у будучым веку, так, неяк збавяцца, таму што яны не прынялі вось гэтую антыхрысціянскую нібыта сістэму захаду. Вось. І нават калі яны пра Украіну, яны ж не думаюць, што вот украінцаў мы ненавідзім, трэба іх забіць. Вось яны такія гэтакія. Не, яны не так думаюць, яны думаюць, мы ж іх любім, мы ж усіх любім, мы хочам просто, щоб мы так іх любім, што хочам, каб яны жылі так, як мы хочам. Вось такая аб'юзерскі такі тыповы падыход.
і вось іх збаўленне можа памерці для іх таксама збаўлення. Вот вы паслухайце, там патрыарха Кірыла, Андрэя Лемешонка, гэта заўсёды чырвонай ніткай праходзіць праз усе іхнія выступы пра тое, што ў нас вызвольная вайна, што это Хрыстова войска вызваляе зараз увесь свет ад навалы антыхрысціянства, антыхрыставай навалы. Вось, і это ж мы не хочам там Еўропу захапіць, не Украіну захапіць, мы наадварот хочам іх вызваліць ад вот гэтай бязбожнай улады. Вось так перакручана ў іх мазгах. Я думаю, што ёсць частка людзей, які сапраўды гэтай наратывы вераць, і ў іх яны сапраўды ў галаве існуюць, і яны таму яны глядзяць проста ўсё праз іншыя акуляры, і это нам здаецца, што як у іх у галаве гэта суадносіцца. Так ведаеце, у ідэалогіях, у тэорыях змовы, у розных такіх наратывах, якія часта у людзей бываюць, там могуць схадзіцца паміж сабой рэчы абсалютна супрацьлеглыя і неяк ужывацца, а гэта спецыфіка проста такой рацыянальнасці, якая яна можа быць не звязана нават з рэлігіяй. Вось, і на жаль, вось гэтую вы спрабавалі калі-небудзь весці дыялог з прадстаўнікамі якіх-небудзь тэорый змовы. Там нават ці зямля круглая, ці зямля плоская, да? Ну вот здаецца, ты прыводзіш ужо такія аргументы, а там чалавек усё роўна кажа: а не, што на самой справе навукоўцы даказалі, што зямля плоская, яна не можа быць ніякім сферай, таму што вада б з яе сцікала, да? Калі б яна была сферай, і гэтак далей. Ну і куды, як аргументаваць, за што пацягнуць за якую нітачку? Ну ладно, калі мы гаворым пра тэорыю змовы плоская зямля, так здаецца, пакуль прадстаўнікі гэтай тэорыі змовы нікога не забіваюць і не апраўдваюць там нейкіх гвалтоўных дзеянняў. Але ёсць такія гісторыі, вот, напрыклад, гэтай тэорыі змовы звязаныя з габрэямі, так? Ну яны адыгралі сваю ролю, вельмі значную ролю у пагромах, у Халакосце. Гэта такія вельмі шкодныя наратывы, якія могуць прыносіць смерць, пакуты, нейкія страшныя злачынствы ў дачыненні да людзей. Я думаю, што той наратыў, які цяпер раздзяляюць пра гэтую вызвольную вайну, гэта наратыў з такога ж кшталту, наратыў, які забівае і які прымушае людзей падтрымліваць агрэсію, думаючы, што гэта не агрэсія, а наадварот, гэта ўсё вельмі добра. Все, што адбываецца, гэта героі, якіх трэба падтрымаць, яны збаўляюць нашу цывілізацыю, увесь свет і гэтак далей. Ну вось пра цынізм, але трошку у іншым накірунку. Гартаю тэлеграм-канал «Хрысціянская візія не вайне». Дарэчы, раю падпісацца. Чытаю: праваслаўны святар адсвяткаваў дзень адукацыі ОМОН, дзень стварэння ОМОН разам з міліцыянерамі, якія кіруюць рэпрэсіямі. Пратэірэй Александр Казакевич. Іду далей. Праваслаўны святар урачыста ўручыў зброю новабранцам унутраных войск. Пратэірэй Віктор Ледахович, вайсковай частцы 3310. Что гэта? Ну вот как бы зброя, здзекі, катаванні і святары. Да, ну есть такое понятие, как весельный генерал, так вот, ну, теперь у нас святары вельмі часто выконваюць такую ролю, их куда-нибудь покликали, им трэба явиться и чего-то там поизображать духовное себе. Вось, я думаю, что многие со святароў, якім даводзіцца гэта рабіць, яны не вельмі з вялікім энтузіазмам ходзяць па ўсіх гэтых месцах, но як бы такія разнарядкі прыходзяць. Дарэчы, уладу Бохану прапанова, што хопіць уже этих расійскіх настаўніц, як бы з іх здзекавацца і іх прымушаць вырабляць разныя такія штукі, можна вот на бацюшак скіраваць і паглядзім, што з гэтага будзе, які-небудзь флешмоб арганізаваць своеасаблівы. Па нейкіх у нейкія даты нават у царкву прыходзяць разнарядкі да праваслаўных і да каталікоў, за што маліцца, калі там раней все было папулярна у 12 гадзін дня званіць у званы, каб было такі флешмоб. Ну цяпер неяк са званамі не захацелі, цяпер таксама высылаюць, што там трэба памаліцца за Беларусь, там за еднасць, яшчэ за што-небудзь. Вот у такі час на такой-то службе. Вось, то бок улады, яны вельмі актыўна ўзяліся за
рэлігійнай арганізацыі, ну за ўсе любыя арганізацыі, тым больш што цяпер перыяд падрыхтоўкі да так званых прэзідэнцкіх выбараў, трэба неяк народ мабілізаваць, трэба ствараць, вот ведаеце, этот надо, вот вельмі класны насамрэч флешмоб, не хочу, но надо называецца. Гэта калі людзей прымушаюць і яны просто прыходзяць і говорят, ну вот нам надо тут пастаяць, блин, с гэтымі плакатамі, інакш нас звольняць, інакш да нас будуць нейкія рэпрэсіі, інакш нас правераць тэлефоны, пасадзяць на суткі. Вот все гэтыя студэнты, супрацоўнікі розных, не, ім надо. Ну, так сказалі, зверху спусцілі, вот прыйшлі і пакрычалі, зняліся. Ну, я не думаю, што людзі просто кайфуюць ад удзелу вот у гэтых бессэнсоўных флешмобах, таму што мы разумеем, што улады ўсё роўна выбары сфальсіфікуюць, яны ўжо кандыдатаў не дапусцілі ніякіх там. Ну, якіх кандыдатаў? Мы живем цяпер зусім, выбары это, конечно, імітацыя, і ніякіх выбараў не будзе, это не перадвыбарчая кампанія, гэта просто вот спосаб трымаць людзей под кантролем, каб яны нейкім чынам стваралі для, можа, самога Лукашенка такое ўражанне падтрымкі, не лікавалі ягоныя траўмы, якія ён атрымаў у 2020 годзе, калі людзі крычалі «Уходи». Вот ты ж самыя людзі у тых жа самых месцах, только з плакатамі «Уходи» крычалі яму. Вот, і ён настолькі гэтым траўмаваны, што зараз ён чакае, чтоб людзі крычалі яму «надо». Ну вот, як я кажу, што это выглядае сапраўды як людзі пад прымусам гэта робяць, таму што калі надо, это пад прымусам. Ну так, ну ўсё ж таки давайте не будем ляпіць цалкам нейкай негатыўны вобраз як святароў праваслаўных, там каталіцкіх ці любых там іншых, так і самой можа быть вот царквы, тому что ўсё ж таки ёсць і сведчанне таго, як працягваецца зачысткі актыўных настаятелей у прыходах. Ну і ўвогуле я ведаю, што хрысціянская візія робіць маніторынг рэпрэсій і пераследу хрысціянскіх актывістаў і святароў памесячна. Вось все ж таки за лістапад якія вынікі, што адбываецца, якія вот вы да якіх прыйшлі вы высноваў? Ну вот бачыце, мы там прааналізавалі, напрыклад, закрыццё фонда Ефрасіні Полацкай. Вот здаецца, этот фонд, ну, як бы такі быў хорошы, стараўся працаваць на развіццё праваслаўнай царквы, но яго закрылі. Таму што ён трапіў пад гэтую зачыстку зноў-такі лішніх арганізацый. Былі затрыманы некалькі вернікаў, якія там атрымалі хто суткі, хто штрафы. Насамрэч вельмі цяжка дакладна даведацца вынікі суда. Мы часцей за ўсё робім гэта па маніторынгу судовых пасяджэнняў, просто глядзім, што за чалавек, з якой мясцовасці праходзіць, шукаем гэтага чалавека ў сацыяльных сетках, глядзім, ну, некаторыя гэтых людзей ведаюць, калі яны актыўныя вернікі, калі яны менш актыўныя вернікі, то па іх соцсетках бачна, што яны посцяць касцёлы, там ці цэрквы, нейкія паломніцтвы, удзел у нейкіх такіх мерапрыемствах рэлігійнага кшталту. Такім чынам мы даведваемся, што гэта чалавек прыналежыць да той ці іншай канфесіі, і ён з'яўляецца вернікам, і мы записываем яго да сябе ў маніторынг. Гэта не значыць, што мы з гэтымі людзьмі нейкі кантакт падтрымліваем, мы нават не ведаем, што з імі адбываецца. Ну, часцей за ўсё нам даводзіцца такім чынам сваю працу весці. Просто знешне аналізуючы нейкія дакументы, якія да нас трапляюць, альбо ну, факт-чекінгам займаючыся ўжо нейкіх вядомых гісторый, просто правяраючы, ці так гэта, ці не так. Вось. І праваслаўныя каталікі, ну, людзі не змірыліся, ну, менавіта таму, што суды кожны дзень, кожны божы дзень, 19.11, 23.34 і прочыя ўсе гэтыя артыкулы нашы любімыя, не кажучы ўжо пра артыкулы крымінальнага кодексу, 24.23, да, цяпер же памянялі. Ну, все роўна ў памяці яно яшчэ сядзіць. Вось гэты нумары артыкулаў, да, ксёндз Генрыха Калатовіч цяпер прыходзіць праз разгляд сваёй судовай справы, яму пагражае зняволенне да 15
18 гадоў за здраду дзяржавы. Вось, і ну насамрэч вельмі цяжка атрымліваць нейкую інфармацыю, людзі вельмі баяцца і гэтак далей. Наталья, вот я гэты момант, я разумею, там можа быть якога-нибудь сілавіка, там чыноўніка, там я не ведаю, чалавека, які займаецца беларускімі ініцыятывамі кшталту Пашу Белауса, можна з пункту гледжання лукашыстаў абвінаваціць у здрадзе дзяржаве. Святара, вот на якой падставе? Вот прыходзяць нейкія хаця бы там, я не шалёныя нейкія там варыянты ў галаве. Ну, бачыце, недарма ж суд праходзіць у закрытым рэжыме. І недарма ўсіх там адвакатаў пабралі падпіскі аб неразгалошванні, ўсіх, хто там да гэтай справы мае нейкае дачыненне і можа мець нейкую інфармацыю. Нездарма гэта ўсё зроблена, таму што ну это абсурд. Это реально абсурд. І улады не хочуць, каб мы даведаліся, у чым канкрэтна абвінавачваецца ксёндз Генрых Акалатовіч. Таму што я упэўнена, што калі б мы хаця б ведалі там удзельнікаў там вось гэтага нібыта злачынства, да, суб'ект, аб'ект, прадмет і сувязь паміж дзеяннем і надыходжаннем пэўных, то есть тое, што склад злачынства, надыходжаннем вось гэтых негатыўных наступстваў, вось тады б мы маглі б праверыць просто, у нас же ёсць там сродкі, да, OSINT, да, вось гэтыя адкрытыя open source даследаванні інфармацыі, гэта ёсць у нас і кіберпартызаны, якія б маглі там штосьці праверыць, можна было б там людзей распытаць, і мы б маглі просто даказаць вельмі проста, што нічога там не было. Вось, і ўлады просто не даюць нам это зрабіць, і таму яны хаваюць канкрэтнае абвінавачванне ў дачыненні да ксяндза Генрыха Акалатовіча. Я думаю, што мы ў пэўны час даведаемся пра ўсё, і усе, хто адказаны за пераслед усіх людзей, яны самі будуць не пацерпяць, а пройдуць праз суды, іхныя дзеянні будуць кваліфікаваныя пэўным чынам, і яны думаю, што сваё пакаранне атрымаюць. Большае, меншае, маральнае, крымінальнае, невядома яшчэ, як это ўсё будзе ў транзітны перыяд адбывацца, але дакументы мы стараемся, таму вельмі важна, і усім людзям я прашу, тых, хто і праходзіў праз турмы, праз пераслед, праз катаванні, і заўсёды дакументуйце, заўсёды записывайце, якой датай, што адбылося, прыкладайце любыя дакументы. Гэта ўсё спатрэбіцца калісьці, нават сёння оно патрэбна. Вот, дарэчы, Арганізацыя Аб'яднаных Нацый мае спецыяльных экспертаў, да, такая група экспертаў па Беларусі, якія якраз збіралі нядаўна, ў нядзелю скончылася тэрмін збору вось гэтай інфармацыі ад прыватных асобаў, ад арганізацыі пра тое, што яны перацярпелі ў кантэксце палітычнага крызіса Беларусі, якія іх правы былі парушаныя і гэтак далей. Гэта вельмі важна. Дякую вялікі. Ну што ж, на жаль, трэба завяршаць нашу размову. Ці можа быць нешта я не закрануў ці прапусціў, на што вось вы, Наталья, хацелі звярнуць увагу? Я б хацела звярнуць увагу на тое, што ўсё ж такі пачаўся адвент, да? І гэта ён і ў праваслаўных пост перад Раством, і ў каталікоў, пратэстантаў адвент, і гэта дні вельмі такія важныя для хрысціян, якія рыхтуюцца сустрэць свята Божага нараджэння. І я думаю, што хачу ўсім пажадаць таго, чтобы гэты час ён прыйшоў свята, каб здараліся цуды у нашым жыцці, каб мы самі рабілі цуды адзін для аднога, дапамагалі адзін аднаму, і для того, каб мы вось гэты перыяд падрыхтоўкі да вялікага хрысціянскага свята, а ну не толькі хрысціянскае, ну такое усеагульнае сусветнае свята, які ўсе радуюцца, все які чакаюць цудаў, вот у гэтае свята мы павінны стаць лепшымі людзьмі, і для того, каб з радасцю адсвяткаваць і неяк парадаваць сябе і парадаваць іншых. Дзякуй вялікі за добрыя зычэнні, таксама тое ж самае і вам, Наталья. Сустрэнемся праз 2 тыдні. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве, і Христос хутка народзіцца. Мы будзем сачыць за гэтым. Сачыць, да, навіны такія.